освети мою тимру, оздорови сердца срок. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше зор. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Свято життя, освети мою тимру, оздорови сердца срок. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше зор. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Свято життя, освети мою тимру, оздорови сердца срок. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше зор. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Інтенція этой святой мши молимся за померлого Валерия. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне, Одинородный,
себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, які сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся, Боже наш Отче, Ты еднаешь души верных у одином имкнении до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы и жадать исполнения Твоих обетаний. Как вся род зменливости этого свету мы узносили наше сердце туды, где знойдем соправдную радость праз Пана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарицу едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Сідайте. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Я ведаю учинки їхнія і задуми їхнія, і прийду собрать усі народи і мови, і яни прийдуть, і убачать славу мою, і установлю сирот их знак, і пошлю оцелелых з їх до народов, у Тарс, Пул і Луд, у Месех, Тубаль і Яван, на далекие островы, якія не чулі про мяне і не бачили славы маёй. Яны абвесцяць славу маю між народамі і прывядуць усіх братоў вашых з усіх народаў у прынашэнне Пану на конях, калясніцах і насілках, на мулах і верблюдах у Єрусалім, на мою святую гару, кажа Пан, як прыносяць сыны Ізраіля прынашэнне ў чыстым начынні у дом Пана. І прызначу некаторых з іх святарамі і левітамі, кажа Пан. Гэта Слово Божие. Идите, обещайте Евангелие. Идите, обещайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племены, бо велика над нами Его милосердность, и верность Его наетрива и навеки. Идите, обещайте Евангелие. Читання послання до Габреїв, брати. Ви забилися про захочування, якое каже вам, як синам. Сыне мой, не погарджай покаранням Пана і не падай духом, коли ён докарає тебе, бо кого Пан любить, того й карає, і б'є кожного, кого приймає як сина. Будьте терпливі до покарання, Бог ставиться до вас, як до синов. Ці ж ёсць такі сын, якого б не караў бацька. Цяпер усялякае пакаранне здаецца не радасцю, а смуткам. Але пазней яно прынясе мірны плён справядлівасці тым, каго выхоўвала. Таму выпрастайце ваши паўшыя рукі і аслабленыя калені, рабіце простыя сцежкі нагамі вашымі, каб кульгавы не збочыў, але каб выздаравіў. Гэта Слово Божие.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда і життя, каже Пан. Ніхто не приходить здається інакш, як тільки праз мене. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Табе, Пане. У той час, накіроўваючыся ў Єрусалем, Jesús праходзіў праз гарады і вёскі і навучаў. І нехта сказаў яму: «Пане, няўжо мала тых, хто будзе збаўлены?» Ён жа сказаў ім: «Імкніцеся прайсці праз вузкую браму, бо кажу вам, многія будуць спрабаваць увайсці, але не змогуць. Калі гаспадар дому ўстане і зачыніць дзверы, тады вы, стоячы па-за домам, пачнеце стукаць у дзверы і казаць: «Пане, адчыні нам». Але ён скажа ў адказ: «Не ведаю вас, адкуль вы». І пачнеце казаць: «Мы елі, пілі перад табою, і на вуліцах нашых навучаў ты». Але ён скажа вам: «Не ведаю вас, адкуль вы. Адыдзіце ад мяне ўсе, хто чыніць несправядлівасць». Там будзе плач і скрыгатанне зубоў, калі ўбачыце Абрагама, Ісаака і Якуба і ўсіх прарокаў у валадарстве Божым, а сябе выкінутых вон. І прыйдуць з усходу і з захаду, і з поўначы і з поўдня, і сядуць за стол у валадарстве Божым. І вось будуць апошнія, якія стануць першымі, і будуць першыя, якія стануць апошнімі. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры, калі пачытаем яшчэ раз прароцтва прарока Ісаі, першы ўрывак, першае чытанне. «Я ведаю учынкі іхнія і задумы іхнія, і прыйду сабраць усе народы і мовы, і яны прыйдуць і ўбачаць славу маю, і устанаўлю сярод іх знак». Это пророцтво, это было написано перед Христом. Мы, как христиане, разумеем это пророцтво, и мимоволі мы читаем слово Евангелия, где Христос говорит: «И придут з усходу, и заходу, з полночи, и з полдня, и сядут за стол валадарства, у валадарстве Божьем. И вось будут апошние, которые станут першими, и першие, которые будут апошние». Якби гэтыя словы перакликаюцца адзін з адным, і што яны значаць? Прыйдуць і устанаўлю сярод іх знак. Устанаўлю знак. Які знак Христос будзе устанаўляць? Знак крыжа. Далей ён гаворыць: і прыйдуць у дом Пана, і на маю святую гару у Єрусалім, як прыйдуць у дом Пана, і прызначу некаторых з іх святарамі і левітамі, кажа Пан. Гэтыя словы ён скіроўвае да прарок Ілья, да часоў месіянскіх, да часоў, калі прыходзіць Христос, і што пасля гэтых часоў настане. Па-першае, мы, як ведаем, Ізраіль быў адзіны народ, і лічылі, што яны толькі адзіны народ будзе выбраны. Тут пророцтво говорит не про один народ, про усе народы и мовы. Усе народы и мовы. Нездарма Христос говорит не только про народы, але так само про мовы, что во всех мовах будет прославлено имя Божие. Собяруя усе, будет собрание усіх народов и мовов. То есть католицкость, слово «католикас» греческого походження, гэтае слово означае паўсюдны, саборны,
Вось у каталіцкасці, у сабранні вялікім паўсюднасць будзе ўсяго, паўсюднасць тых вернікаў, тых, хто пакланяецца па-сапраўднаму, якія прызнаюць Пана, якія паклоняцца знаку Пана, крыжу, паклоняцца Езусу Христу. І бачым, што пакаюцца з учынкаў сваіх, пакаюцца з задумаў сваіх гэтыя людзі. Нездарма ён гаворыць, таксама не прыйдуць тыя у Евангелі, хто чыніць несправядлівасць, не увойдуць у дом Пана. Далей мы бачым, што сабранне, мы гаворым, это сабранне, это касцёл, каталіцкае сабранне, то есть гэта ўсеагульнае сабранне будзе. Да гэтага скіроўвае сваю ўвагу прарок Ісая, як бы скіруючы наш позірк на Езуса Христа. І тут самае найважнейшае, што кажа Христос. Да Христа пытаюцца, чи ўсе будуць збаўленыя. Няўжо не ўсе будуць, няўжо мала будзе тых, хто будзе збаўлены? Няўжо будзе мала тых? І Христос кажа, імкніцеся прайсці праз вузкую браму. Як мы бачулі, Христос гаварыў неаднаразова пра шырокую дарогу, пра шырокую браму, гаварыў праз вузкую сцежку, праз вузкую браму. Што абазначае шырокая дарога? Ну, шырокая дарога, вобразна кажучы, абазначае гуляй душа, пекла нема. Ось што абазначае шырокая дарога. Шырокая дарога для тых людзей, якія ні Бога не прызнаюць, і кажуць, ні Бога не баяцца, ні чалавека, ні людзей не саромеюцца. Вось гэта шырокая дарога, якая ідзе на вечную пагібель. Але вузкая дарога. Мы бачым людзей, якія прыйшлі да вузкай брамы. Да вузкай брамы ім толькі прайсці праз браму, а брама ёсць сам Христос. Я ёсць брама, праз якія ўваходзяць авечкі. Уваходзяць і выходзяць, як кажуць. Я ёсць брама. І пагэтаму яны падышлі да гэтай брамы. Але бачым, што таксама Христос гаворыць, імкніцеся прайсці праз вузкую браму. Мала што падысці да брамы, мала што пазнаць Христа, напрымер, праз святы хрост. Мы пахрысціліся, і ўжо мы прыналежым Христу, як дзеці Божыя. Але мы больш нічога не робім, і нічога нас ніхто не павучае, толькі сам хрост. Гэта так, як бы стаіць побач царква чи касцёл, і ніколі я да гэтага месца, да Христа, каб спаткацца з Христом, не ўваходжу. Вісяць дома абразы, а я нават увагу не звяртаю, што там за абразы вісяць, ці іконы вісяць. Я не ведаю, што такое малітва нават ніколі. Гэта ўсё вісіць як талісман. Малітва для мяне нейкая як магія атрымоўваецца. То есть, як бы і чалавек, калі яго запытаешся, ты веруючы, гаворыць, так, я веруючы, але я ў душы веру, але я вось не вызнаю, не хаджу да споведзі, альбо прыходжу раз у год да споведзі, можа, бываю ў касцёле на святы вялікія, я бываю на святы ў касцёле, калі гэтыя святы, на Пасху, на Рождество, а яшчэ б канкрэтней, ну, як прыходзіцца пасвянціць стравы велікодныя, прыходжу пасвянціць страву, я бываю ў касцёле. То есть не то, што адчэпна, вось такое летняе, увогуле летняя вера. І Христос звяртае ўвагу на тых летняй веры, якія хоць і падыходзяць да брамы, хоць не адракаюцца ад гэтай брамы, але не хочуць увайсці, не хочуць нават імкнуцца прайсці праз гэтую браму, не хочуць нават імкнуцца прайсці. Будуць спрабаваць, многія нават будуць спрабаваць некаторыя, а гэта, як кажуць, ну, падышоў да споведзі раз на некалькі гадоў, потом забыўся, і так от жыве, як жыве. Будуць спрабаваць нейкае такое памкненне зрабіў, ці праз хрост, ці яшчэ пра штосьці там, але Бога няма ўнутры чалавека. Бога няма, не стаіць Бог на належным месцы. Паважаныя словы Христа, якія Ён да нас скіроўвае, імкніцеся найперш
старайцеся найперш пра валадарства нябеснае. Старайцеся, дбайце найперш пра валадарства, а ўсё астатняе будзе вам дададзена. Усё астатняе будзе дададзена. Сёння чалавецтва робіць усё астатняе, а валадарства нябеснае бывае часамі нават не думае, альбо ставіць некае на 10-е месца. Паважаныя, гэта павінна ў нас у жыцці быць тыдзень. І галоўная мэта тыдня гэта прыйсці, удзельнічаць у святой імшы. І к гэтаму павінны мы падстройваць усе нашыя планы тыдня. К гэтаму удзелу ў святой імшы не мы павінны на 2, 3, 4, як будзе час, то схаджу на імшу, а як не будзе час, то не пайду на імшу. Але імша, напрыклад, гэта мы да валадарства нябесна, а ўсё астатняе мы падстроім к этой святой імшы. Мы зробім так з нашай штодзённасцю, але каб галоўнае вось не прапусціць імшу. Штодзённая малітва, дарагія браты і сёстры. Мы, як Марта, клапоцімся шмат, а Христос гаварыў: Марта, Марта, ты шмат турбуешься, шмат клапоцішся, Марыя выбрала лепшую частку. Мы павінны памятаць пра Бога хоць адну хвіліну, хоць хвіліну ў нашым жыцці, хоць дзе-то ідучы, хоць ідучы там, куды мы ідзём, успомнім, што мы молімся, не разглядацца, ўзяць, дастаць тут 10 кружанца памаліцца, ці што, ці Ойча наш, Вітай Марыя, хвала Айцу, хоць нейкія пацеры, праходзячы каля касцёла, успомніць, схіліць сваю галаву, калі праходзім каля касцёла. Як мужчына зняць шапку трэба, як кажуць, іх у шапцы дзеці, схіліць галаву перад касцёлам, ці перажагнацца. Ты ведаеш, пераходзіш блізка найсвяцейшаму сакраменту, хоць у думках сказаць, няхай будзе пахвалёны найсвяцейшы сакрамент. Тут месца, дзе знаходзіцца жывы сапраўдны Пан Езус. Чаму не праславім? У нас Матка Божа, есть образ знешне з касцёла, яна далёка відаць. Чаму, як звернемся да касцёла і убачым гэты образ, не сказаць Вітай Марыя, хаця бы Вітай Марыя сказаць. Я не кажу ўжо пра тую цэлую малітву Вітай Марыя, поўная ласкі і так далей прачытаць. То есть нейкі знак трэба, то есть на першым месцы мы павінны задумацца, што на першым месцы Бог заўсёды. У імя Божае мы ўсё робім, на хвалу Божую. Тады вось гэта не будзе толькі спрабаваць увайсці, але гэта будзе нармальны ўваход у цесную браму. А яшчэ тут слова «цесная брама», гэта яшчэ значыць мала, што ты увайшоў. Яна яшчэ цесная, праз яе яшчэ трэба, як кажуць, праталкнуцца туда. І як святы Павел апостол гаварыць, вы павінны бегчы так, каб дабегчы першым. Спрынтары ці бегуны на дарожках, на гульнях стараюцца бегчы, каб прыйсці першым. Так і вы павінны. Мала што бегчы, але прыйсці першым. Таксама праз гэтую браму мы павінны мала што ўвайшлі, але яшчэ павінны прапхнуцца, каб прайсці праз гэту браму, якім ёсць Христос. Христос дзеля гэтага гаворыць, што не ўсё так проста будзе. Чытаем у пасланні да габрэяў, якія словы, слухайце уважліва. «Сыне мой, не пагарджай пакараннем Пана, і не падай духам, калі Ён дакарае цябе. Бо каго Пан любіць, таго і карае, і б'е кожнага, каго прымае як сына. Будьце цярплівыя да пакаранняў, Бог ставіцца да вас як да сыноў. Ці ж ёсць такі сын, якога б не караў бацька? Цяпер усялякае пакаранне здаецца не радасцю, а смуткам, але пазней яно прынясе мірны плён справядлівасці тым, каго выхавала». Паважаныя, я хацеў бы звярнуць нашу ўвагу на святых. У нас есть у алтары слуга Божая, сястра Ванда Манішэўская. Сколькі пакарання, сколькі было цярпення ў гэтага чалавеку на працягу. Бог даў ёй стыгматы, і выдавалася, што гэта вось якая вялікая Божая ласка. А сколькі цярпенняў яны неслі для цела, сколькі пакутаў былі для цела. І выдавалася, на што мне гэтыя стыгматы, каму яны патрэбны, гэтыя стыгматы, магла бы сказаць гэта жанчына, але згадзілася. Несла гэтыя стыгматы не толькі ў тыя часы, па-рознаму нават
падыходзілі тыя, хто блізка, і по-рознаму. Адны з зайздрасці, от думалі, вот тут такая святая мне нашлася. Ці яшчэ што, а потом паглядзіце, што адбылося з гэтым чалавекам. Як яна пайшла, павінна была прайсці лагеры савецкія, Сібір павінна была прайсці ні за што. І там на ёй даследаванні розныя рабілі. Паглядзіце, сколькі цярпенняў прайшоў гэты чалавек. І сколькі разоў хацела бы памерці, але пан Езус не, сказаў, цярпі за адпушчэнне, за дараванне грахоў. Паглядзіце на вобраз святога Яна Марія Віянея, гэтага пробаршча, гэтага скромнага чалавека, які прыйшоў, каб не шукаць нейкай пахвалы, але прыйшоў, каб ратаваць душы. Як сколькі ён маліўся, па-рознаму да яго паходзілі, калі чытаеш яго жыццё, думаеш, вогуле, чаму так адбывалася, дарагія браты і сёстры? Вроде бы чалавек блізкі Бога, павінен там Бог яго на ўсіх яго дарогах ахоўваць, нішто не павінна падступіцца да гэтага чалавека, але было, як кажуць, цярпенняў на працягу, але гэта ахвяраваў за збаўленне душ у імя Езуса Хрыста, а дзеці фацімскія. Мы павінны, то гэта таксама кожнаму з нас. Христос гаворыць, што вось мала ступіць, але трэба ўвайсці і прапхнуцца праз гэтую браму. А гэта цярпенне, даволі вялікія цярпенні. І прайсці. І яшчэ мы павінны запомніць адну пэўную справу, што хоць мы жывём у часе, у Бога часа нема. Мы тут жывём у часе. Радзіўшыся адзін раз, мы ўваходзім у вечнасць Божую. Праходзім пэўны час тут, на зямлі, і для Бога гэты час – гэта хвіліна, якая існуе, а далей ёсць вечнасць. І поэтому, калі мы хочам зразумець Евангелие, мы павінны разумець яго ў перспектыве вечнасці, не ў перспектыве часу. Калі мы будзем засяроджвацца на перспектыву часу, гэта будзе вельмі цяжка. Бо Христос і Бог – гэта перспектыва вечнасці заўсёды. І мы гэта павінны, каб зразумець добра, кожны з нас. І мы не скажам Езусу Христу, так, мы не зразумелі до конца, мы тут былі такія, вось, стараліся, падыходзілі, але не ціснуліся. Але Христос ясна гаворым, старайцеся, гаворыць да нас. Поэтому, дорогие браты и сестры, нехай гэтыя словы про браму, што не толькі падысці да брамы, але ўвайсці. І прыклад святых нам дапамагае. І яны заўсёды стаяць блізка нас кожную хвіліну разам з анёлам-ахоўнікам і дапамагаюць нам туды ўвайсці, дапамагаюць нам праціснуцца, але мы павінны звяртацца да іх па дапамогу. Бог не пакідае нас адных ніколі. Бог заўсёды паставіць з намі і належных святых, і належных людзей. Поэтому, але толькі мы павінны зразумець, што Ён Бог нам патрэбны, што без Яго, як кажуць, і без Бога не да парога. Клапаціцеся найперш пра валадарства нябеснае, а ўсё астатняе будзе вам дададзена, кажа Езус Христус. Пастараемся зразумець вось гэта, што Ён гаворыць, бо гэта вялікая Божая ласка для нас. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога.
да Бога, які з'являецца канчатковаю мэтаю нашай веры, узнясём наши супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён набуджаў у сэрцах людзей веру і любоў, а таксама надзейную сустрэчу з Айцом у небе. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі яны вялі Божы народ да збаўлення. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе пойдуць у пачатковую школу, каб іх дальнейшае развіццё было ўсебаковым і гарманічным. Цябе просім. Молімся за тых, хто перажывае смерць аднаго са сваіх родных, каб яны не гублялі надзей на сустрэчу ў Божым валадарстве. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы няспынна ўмацоўвалі ў веры і любові Хрыста. Цябе просім. Просім Бога Всемагутнага за памерлага Валерыя, няхай Христос адарыць яго радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Прашу Всемагутнага міласэрнага Бога о супакоі свеце, святло Духа Святого на тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Малюся за ўсіх церпячых людзей, несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, за хворых моцна невылячальна. Малюся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай малітвы Твайго касцёла і учыні, каб ён, дзякуючы апецы Маці Божай, вёў усіх Тваіх дзяцей да вечнай айчыны. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Полная величия раства, ах, вера збагачая Христа, тобі плоди, что земля дала, хлебом анёлу становятся. Белый хлеб в руках святарских, ты прими наш добрый Ойча, каб ён стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величия раства, ах, вера збагачая Христа, тобі плоди, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу і ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, прославлення і хвалу і милость. Пане наш Божа, Твой Син своей ахвярою на крижи откупив нас и учинив своим народом. Просим Тебе, спошли Твоему костелу дар едности и супокою. Праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Годного это и справедливо. Сапраўды годнага это і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны вечны Божа. Ты ў сваёй міласэрнасці так полюбіў свет, што спаслаў нам як адкупіцеля свайго Сына. Ён стаў падобным да нас ва ўсім апрача граху. Каб Ты мог полюбіць у нас тое, што полюбіў у сваім Сыне.
Праз яго паслухмянасць Ты вярнуў нам дары свае ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючым. Святый, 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 Пан Бог усімагутны, неба і земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справедливо хвалить Тебе ўсё Твое створение. Попра Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной моцей Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспинно збираешь народ свой, каб от усходу сонца до заходу складав імені Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталися яны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, коли був видаджений, узяв хліб і подяку Табе складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Табе складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Это чыніце на мою памяць». Это великая таємниця веры. Обвешаю смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прыстя в хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння в небо вшесті, чекаючого другого прыстя, з подякою складаем Табе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадав быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и всіх, хто в ласці Твоей дошов з гэтага свету. Милостиво прими володарство Твое, где мы сподеемся быть к образом зими завсюду радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого дорвешь свет усялякими добротами.
Праз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Amen. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсюди вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою, с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою, супокой с Тобою. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас супокоем. Ось бараник Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амінь. То есть тело мое, п'є кров мою, має життя вічне, і я воскрешу його у опошній день.
слабость племени Адама. Бог милосердный, с литостью споглянул, простая вницу, слово тела линя, дал своего Сына грешным на избавление. Спался вера, надали триває, у Евхаристії Ісус пробиває, Божий учитель заповедав учням, как дар збавлення стала несли людям. Мы на алтарь хлеб и вино складаем, словы Христа святар знов вимовляє. Гэтыя дары Духом от Святого переменяет тело и кровь Христову. Кожний день подає мені сили, піснею славлю Його, бо со мною ягоная милость, Он избавца, як раджу зим, Бог моя сила, я не один. Кожний день подає мені сили, піснею славлю Його, бо со мною ягоная милость, Он избавца, як раджу зим, Бог моя сила, я не один. Милосердный Боже, праз гэты евхаристичный посилок верни здоровье нашим душам. Перемени нас дзеннем Твоей ласки и да поможи нам, каб мы заўсёды былі Табе даспадобы праз Христа Пана нашага. Амен. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною супроть спокусов и паста злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душа снують по світі. Амен. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. 27 жніўня серада ўспамін святой Монікі, 28 жніўня чацвер ўспамін святога Аўгустына, біскупа і доктара касцёла. 29 жніўня пятніца ўспамін мучаніцтва святога Яна Хрысціцеля. Я хочу узгадаць, што 30 жніўня мы распачнём тыдзень набажэнства ў Дамаці Божай з уцяшэннем. Дакладны расклад будзе змешчаны ў супольцы вайбера і на дошцы аб'яў. У гэты ж дзень 30 жніўня пры касцёле будзе працаваць дзіцячая гульнявая пляцоўка. Такі падарунак дзецям зробіць дабрачыннае таварыства «Карытас» Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Нашы валанцёры абяцаюць забавы, конкурсы, салодкія пачастункі.
30 і 31 жніўня адбудзецца запіс дзяцей на заняткі па рэлігіі. У парафіі будзе сястра. І калі ласка, асабліва тыя дзеці, якія пачынаць будуць катэхезу да першай камуніі, абавязкова запісацца. Тыя ўжо, якія хадзілі, у нас іх як бы ёсць спіскі, але вось тыя, хто будзе на першую камунію, запісваемся. Это больш-менш уже хто 2 класа закончыў, уже трэба запісацца на першую як мінімум. Трэба ўжо запісвацца ўсіх. І там, хто, можа, дзе празяваў, застаўся. Калі ласка, я вас прашу, запішыцеся. Это вельмі важна. На валадарства нябеснае на першым месцы. Будзе ўсё дададзена астальное. 31 жніўня ў нядзелю паблагаславім школьныя падручнікі. Я яшчэ хачу згадаць, што 31 жніўня гэта гадавіна асвячэння кансекрацыі нашага касцёла. Для нас адпуст. На святую мшу в 11:00 у нас будзе з гэтай нагоды будзе маліцца нунцый апостальскі у Беларусі арцыбіскуп Іняціо Чефалія. Калі ласка, запрашаю. То есть і вечарам будзе святая мша і раніцаю з фармуляра пра асвячэнне касцёла. Вось асвячэнне касцёла у нас это такая, для нашай парафіі гэта дзень асаблівы, і заўсёды ён будзе асаблівым днём. Што тычыць яшчэ гэтага дня, будзем таксама, будзе звычайна, нічого такого асаблівага, звычайная святая імша, урачыстая, сустрэнем нунцыя, было б добра, каб ось будзем, папросім парафіян, можа хто там па-ангельску гаворыць, это было б вельмі добра, так пару слоў прывітання сказаць, вось ці можа, наколькі я ведаю, што ён гішпанскую мову таксама ведае, італьянскую, само сабою, але каб можа хто з парафіянаў мог сказаць нават па-англійску пару слоў, было бы вельмі добра прывітанне, напісаць адпаведна і пару слоў сказаць. Хаця сёння вельмі лёгка напісаць. Напісаў па-руску, Google, а яшчэ як троху ведаеш, усё будзе па-англійску, і вопросаў ніякіх. Ведаеш троху англійскі, паправіў, каб правільна сказаць. Бо, скажу шчыра, ты Google, я як часамі раблю гэты Google, то там памылак многа, то есть яны выказваюцца, але не так. Вось ёсць, добра, што як чалавек знае, напрыклад, італьянскую мову знаю, каб аблягчыць сабе, дам Google, а потом паправлю, так як трэба можна зрабіць. Вось, поэтому это не праблема такая вялікая. Я хочу таксама ўзгадаць, што ксёндз Кірыл вяртаецца, в наступную нядзелю у нас будзе імша ў 9 часоў і ў Жацерава, і Ацэда, 11 часоў будзе тут, потом 13 свержань, і 18 таксама будзе тут, як звычайная нядзеля. Я хочу таксама падзякаваць за ваши ахвяраванні на справы пры касцёле. Дзякуй, што прыносіце ахвяраванні, дапамога. Мы алтар робім па залоту, зараз ложым на тыя часткі алтара. Дзякуй, што некаторыя так пастараюцца прынесці мне дапамогу, каб купіць гэтага сусальнага золата, каб палажыць, каб яно далей, гэты алтар наш быў прыгожы, каб далей быў наш алтар прыгожы. І я яшчэ хочу такую сказаць, я думаю, што ўсё ж такі, я гаварыў, што я быў у Германіі, там і бачыў той арган, які нам прапанавалі, і вырашыў, што мы яго ўсё ж такі купім, гэты арган, духавы арган для нашага касцёла. Ён не такі ўжо велькі, 12 галасоў, ці рэгістраў, як гавораць. Это для касцёла вельмі добра нашага. І кошт гэтага аргана 25 000 еўра. Гэта недорага, калі улічваю, ён бэушны і вельмі добрым стане, што яго не трэба рамантаваць. Вельмі важнае, што, бо бывае, купіш і дёшава там за пару тысяч, а потом ремонт ты аддаш і ўсе 20 і больш пацяне. Поэтому троху там уже ахвяравалі на арган. Ёсць грошай не так уж много, але ёсць трошачкі. Я пастараюся там таксама на першы час пазычыць троху, каб было есть у каго.
І мы першую частку на гэтым тыдні аташлём уже. Я падпісаў дамову, мы аташлем 10 000 на сам арган, бо там яшчэ плюс 13 000 гэтаму чалавеку, які будзе разбіраць, які прыедзе потом будзе сабіраць арган. І вось за разборку 6,5, то есть мы пашлем 10 і 6,5. І где-то в другой полове верасня нам трэба 15, і уже остальное за зборку, гэта тады, калі сабяруць уже. Пакуль мы прывязем, ну гэта патрывае пару месяцаў добрых, гэта справа. Вось, я буду удзячны, калі хтосьці зможа дапамагчы, я буду звяртацца да многіх і да маіх ахвярадаўцаў, і да розных арганізацый Стаўпеччыны, Стаўпцоўскага района, горада, вось, каб дапамаглі, вось, каб арган у нас быў усё ж такі ў касцёле. Я не помню, чи быў арган, не ведаю, нідзе не напісана, нідзе не чытаў, чи быў арган у старым касцёле ўвогуле. Но ведаю адно, калі яго забралі калі быў, то калі забралі гэты касцёл на царкву, то яго знішчылі 100%. Вось, поэтому звычайна нішчылі арганы. Самыя смешныя музычныя інструменты нішчылі, усе нішчылі падрад. А гэта такі прыгожы інструмент. Так прыгожа грае заўсёды. Но вось это будзе для нас такая, і для касцёла будзе такая, марка, як кажуць, клас, што у нас ёсць арганы, і для горада гэта будзе таксама духавы арган, то есть ён сапраўдны, не там электрычны, але сапраўдны арган. Вось, потихоньку, нічого страшного, збудавалі касцёл, паставім арган, это не такая праблема великая. Я думаю, конечно, троху будзе клопатаў, але нічого страшного. Главное, як Ньютон сказал, калі хочаш, главное, точку опоры можно и земный шар перевернуть. Да, найти. Поэтому главное упереться. Вот. Это такие справы. Я дякую вам за ваши ахвяраванні. Нехай Боженька благословляе, сцеражэ. І буду вельмі удзячны. Собирайте потрошечки, так, каб дапамагчы ксяндзу тажа. Буду вельмі вам удзячны. А зараз прыміце Божае благословление. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемагутны, Отец и Сын, и Дух Святый. Амин. Ідите у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Фабіяні, наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от гріха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от гріха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от гріха бережи. Боже, Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амин. О, Маці милостива, Панна літосtiva, одная позиву, Мария
пасяшыні, грешникам збавлені, вірникам натхнені. Мария, о, заступися, няма жа пасля Бога.